Міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў фігура унікальная. Ён хацеў быць сілавіком, а ў выніку стаў дыпламатам. Ён крытыкаваў Уладзіміра Макея, але заняўшы яго пасаду, так і не дасягнуў такога ж уплыву. Сяброўства яго бацькі з Лукашэнкам скончылася трагедыяй, а сяброўства самога Рыжанкова з Паўлам Латушкам сапраўднай драмай. Зараз мы раскажам усе падрабязнасці гэтай гісторыі. Палітычныя дынастыі ў незалежнай Беларусі справа надзвычай рэдкая. Нават Віктор Лукашенка, хоць і быў доўгі час памочнікам свайго бацькі па бяспецы, але ж пасады міністра ніколі не займаў, а стаць пераемнікам і наступным прэзідэнтам яму падобна не свеціць. І цяперашні міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў выпадак унікальны, бо ён сын і міністра, і прэзідэнта адначасова. У першыя гады незалежнасці ў Беларусі не існавала асобнага міністэрства спорту. Пасля сумнавядомага рэферэндума 1995 года Лукашенко вылучыў камітэт па спорце ў асобнае ведомства, і яго ўзначаліў Уладзімір Рыжанкоў, які паралельна займаў пасаду прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэта. Рыжанкова з маладзейшым на 9 гадоў Лукашэнкам звязвала не проста супраца. У часы палітычных крызісаў дасведчаны наменклатуршчык выступіў на баку ўлады, бо лічыў галоўным развіццё сваёй сферы. Ідэалагічны складнік яго асабліва не хваляваў, тым больш, што на чале краіны устаў апантаны аматар спорту. На агульным захапленні і будавалася сяброўства прэзідэнта з міністрам. Але ж у 1996 годзе сувязі Уладзіміра Рыжанкова не ўратавалі. Яго ведамства пастаянна страсалі карупцыйныя скандалы, а пасля і сам кіраўнік трапіў пад разнос свайго сябра Лукашэнкі. Той прызнаў незадавальняючымі вынікі на летняй алімпіядзе ў Атланце. Тады беларусы здабылі 15 медалёў, сярод якіх быў толькі адзін залаты. Усю крытыку і скандалы Рыжанкоў старэйшы ўспрымаў блізка да сэрца, і гэта ў выніку прывяло да бяды. У пачатку снежня ўсё таго ж 96-го года у чыноўніка здарыўся інсульт. 9 дзён ён без прытомнасці праляжаў у лечкамісіі, аднак высілкі дактароў ні да чаго не прывялі, і міністр, якому быў усяго 51 год, сканаў. Пахавалі яго на ўсходніх могілках у Мінску. Пасля гэтага Лукашенка ўзяў любімую забаўку ў свае рукі і сам стаў новым прэзідэнтам Нацыянальнага алімпійскага камітэта Беларусі. На момант смерці бацькі Максіму Рыжанкову было ўсяго 24. Ён 2 гады як распачаў сваю кар'еру ў міністэрстве замежных спраў і незадоўга да трагедыі быў адпраўлены ў Ізраіль на працу ў амбасадзе. Дыпламатам свайго сына бачыў уплывовы бацька, хаця сам Рыжанкоў малодшы марыў стаць пракурорам, таму хлопец паступіў на юрфак, але бацька ўсё ж параіў сыну схадзіць у міністэрства замежных спраў на практыку. Атмасфера навізны захапіла студэнта, таму не дзіўна, што па заканчэнні універсітэта ён пайшоў працаваць у знешнепалітычнае ведамства. Цяпер Максім Рыжанкоў сцвярджае, што бацькавыя заслугі ў гэтым няшмат, бо ў 90-е дзеці номенклатуры не хацелі ісці па слядах бацькоў. Большинство молодежи, я помню, с кем я учился, там были сплошь и рядом на юридическом факультете дети руководителей. Никто из них на государственную службу не пошел. Они все пошли в тогда зарождающиеся вот эти кооперативное движение, фирмы различные, корпорации частные, какие-то поехали за рубеж и так далее. Но практически никто на госслужбу не пошел. Поэтому тогда это было не совсем так камильфо. Акрамя таго, Рыжанкоў дадае, што пасля смерці бацькі многія блізкія сябры адвярнуліся ад іх сям'і. Але знайшоўся чалавек, які далей стаў дапамагаць па жыцці маладому дыпламату і адыграў у яго жыцці ключавую ролю. Гэта быў Александр Лукашенко. Я очень благодарен тем людям в МИДе, кто подхватил меня, потом впоследствии главе нашего государства, потому что я уже об этом сказал, все мои перемещения это были его решения, причем даже не спрашивая по большому моего мнения, потому что где-то даже по-отечески он меня дальше по жизни вел, учитывая его, наверное, в большей степени, я думаю, те личные контакты, он об этом часто говорит, с моим отцом. То есть вот он как раз-таки и остался неожиданно для меня тем человеком, который в какой-то момент позже, увидев, что из меня может, наверное, что-то получиться, начал меня где-то готовить какой-то, может, к этой должности иначе. Але ж да высокіх пасад было яшчэ вельмі далёка. Пасля 4 гадоў у Ізраілі Рыжанкоў малодшы вярнуўся працаваць у Мінск. У 2003 годзе яго зноў адправілі за мяжу саветнікам-пасланнікам пасольства Беларусі ў Польшчы, якім тады кіраваў Павел Латушка.
І ўсё гэта скончылася нечаканай любоўнай драмай, бо малады дыпламат звёў жонку свайго начальніка. Прычым працаваць Рыжанкова ў Варшаву запрасіў сам жа Латушка. І не проста запрасіў. Ён вельмі доўга і настойліва гэтага дамагаўся. Вось яго цытата. Міністр замежных спраў Міхаіл Хвастоў моцна пярэчыў па кандыдатуры Рыжанкова, але я тройчы хадзіў да яго і дамогся свайго. У Варшаве мы сябравалі сем'ямі. Рыжанкоў тады другі раз ажаніўся з маладой дзяўчынай, а потым так здарылася, што моя жонка Наталля абрала яго. Канец цытаты. Неўзабаве паміж Польшчай і Беларусю выбухнуў скандал, які скончыўся выгнаннем Рыжанкова з пасольства. У красавіку 2004 года КДБ затрымаў у Мінску польскага вайсковага аташэ. Пасля абвінавачванняў у шпіянажы яго выслалі з Беларусі, але на гэтым дыпламатычны канфлікт не скончыўся. Праз год Польшча абвінаваціла афіцыйны Мінск ва ўмяшальніцтве ў выбары кіраўніка Саюзу палякаў Беларусі і загадала тэрмінова з'ехаць з краіны аднаму з дыпламатаў. Ім якраз і аказаўся Максім Рыжанкоў. І з'ехаў ён тады не адзін, а са сваёй новай каханай. Прычым на той момант Наталля і Павел Латушкі мелі агульную дачку, але ўсё павярнулася нетыпова. Дачка засталася з бацькам у Варшаве, а яе маці выйшла за Рыжанкова замуж, узяла яго прозвішча і нарадзіла дзіця. Па вяртанні ў Беларусь Наталля працавала на высокіх пасадах у IT-кампаніях, а таксама спрабавала сябе на БТ. Яна была вядучай перадачы «Кулінарная дыпламатыя», якая асаблівага поспеху не займела. Сёння ж Наталля Рыжанкова амаль не падтрымлівае адносінаў са сваёй старэйшай дачкой. Яны не бачацца і нават не размаўляюць, а прычына крыецца ў палітыцы. Дачка жыве ў Польшчы і актыўна выступае супраць Лукашэнкі. Яе маці застаецца ў Беларусі і падтрымлівае рэжым. І па словах Яны Латушкі, уся іх цяперашняя камунікацыя – гэта кароткая смс-ка ў дзень народзінаў. А вось дачка Наталлі ад Максіма Рыжанкова Уладзіслава сёлета скончыла школу і збіраецца рабіць кар'еру ў сістэме Лукашэнкі. Яна атрымала права паступіць у акадэмію кіравання без экзаменаў, а з гэтай навучальнай установы шлях толькі ў чыноўнікі. Але ж вернемся да нашага галоўнага героя. Пасля высылкі з Польшчы Максім Рыжанкоў яшчэ год адпрацаваў у Міністэрстве замежных спраў, пасля чаго амаль на 20 гадоў сышоў з роднага ведомства. Аднойчы яго спрабавалі зрабіць паслом у Румыніі, але гэта не атрымалася праз практыку салідарнай палітыкі Еўрасаюза. Бухарэст не даў дазволу, бо адгукнуўся той самы стары скандал, і супраць Рыжанкова катэгарычна выступілі палякі. У 2006 годзе Лукашенка прызначыў сына свайго сябра-міністра начальнікам управлення знешняй палітыкі ў сваёй адміністрацыі. Там ён адпрацаваў 6 гадоў пад кіраўніцтвам Геннадзя Нявыгласа і Уладзіміра Макея. А затым Лукашенка нечакана прапанаваў Максіму Рыжанкову стаць сваім памочнікам па пытаннях спорту і турызму. На прыняцце рашэння у 34-гадовага чыноўніка была толькі адна ноч. Решение было исключительно трудным, на самом деле, но мне не дали опомниться. То есть времени на принятие решения не было. Ну, фактически с вечера до раннего утра. Вот, то есть у меня даже не было возможности, в общем-то, как-то сформулировать свой подход к этому вопросу. И я скажу, если оглядываясь к тому времени, рисков, каких-то предубеждений было гораздо больше. Сегодня, я могу четко для себя сказать, сегодня мне нравится то, чем я занимаюсь. У выніку Рыжанкоў пагадзіўся, хаця яго бацька пакуль быў жывы не хацеў, каб сын ішоў працаваць у спорт. Сам, будучи министром спорта, он всегда характеризовал ее как очень такую интрижную, склочную, и поэтому всегда говорил, что мой сын в спортивную отрасль не пойдет, а я туда попал. Падобна, што амбітны чыноўнік бачыў у пасадзе памочніка Лукашэнкі трамплін у высокія кабінеты. Ды і ў параўнанні з 90-мі спорт стаў нашмат менш таксічнай сферай, бо цалкам трапіў пад уплыў беларускіх уладаў. А можа быць, усё нашмат прасцей, і Рыжанкоў проста не змог адмовіць чалавеку, якога яго бацька лічыў сваім сябрам. На час працы чыноўніка сматрачым па спорце прыпалі дзве алімпіяды: зімовая ў Сочы і летняя ў Рыа-дэ-Жанэйра. Паміж імі ў Максіма Рыжанкова з'явілася яшчэ адна пасада ў Нацыянальным алімпійскім камітэце – першы віцэ-прэзідэнт. То бок адразу на двух месцах малады чыноўнік быў непасрэдна падначалены Лукашэнку.
Што тычыцца спартовых вынікаў, то алімпійскія гульні ў Сочы сталі самымі паспяховымі ў гісторыі незалежнай Беларусі. У першую чаргу дзякуючы 3 залатым медалям Дар'і Домрачавай. Аднак на летняй алімпіядзе ў Бразіліі беларусаў чакаў вялікі правал. Усяго 9 узнагарод, з якіх толькі одно золата. Рыжанкоў лічыў такі вынік збольшага достойным, але галоўны аматар спорту ў краіне застаўся вельмі незадаволеным. Я смотрю болтовню эту со стороны наших чиновников от спорта, они удовлетворены. Все хорошо. Но они, может быть, и удовлетворены, но не мы с вами и не народ. Такого безликого, такого ненормального выступления мы просто не ожидали. Вопрос не в том, как было вчера и что будет завтра, что они нам покажут. Да ничего не покажут, если будем двигаться такими темпами. Вопрос в том, что вложены то огромные средства. А где результат? У выніку Лукашенко так і не правёў абяцанага разбору палётаў. Імаверна, на гэта паўплывала тое, што Мінск восенню 2016 года зрабілі месцам правядзення наступных еўрапейскіх гульняў. І гэта можна запісаць у адно з дасягненняў Рыжанкова, але ж напярэдадні новага 2017 года яго са спорту ўсё ж прыбралі. Тады Лукашенко прызначыў свайго адданага падначаленага першым намеснікам кіраўніка сваёй адміністрацыі. Калі на працягу амаль 5 гадоў Рыжанкоў быў падпарадкаваны непасрэдна кіраўніку дзяржавы, то цяпер яго начальніцай стала Наталья Качанова. Меня подкупает ваша ответственность и переживание за дело, а также энергия, с которой вы работаете. И вот в сплоченности с Натальей, мне кажется, мы получим определенный, даже хороший эффект. Чыноўнік адразу ж атрымаў і першую задачу на новай пасадзе. Первый заместитель главы администрации традиционно в администрации занимался вопросами, в первую очередь, идеологии, но в данном контексте президентом поставлена задача, чтобы эта идеология не была такой кондовой, что ли, тех времен, которых, может, мы не хотим вспоминать, а чтобы она была обращена в будущее и соответствовала тому пониманию молодого, динамично развивающегося белорусского государства, о котором мы говорим. И в нее должны вовлечены быть как все сферы общества, так и, собственно говоря, она должна быть понятна людям, принимаема людьми и для людей. Новапрызначаны намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі доўгі час спрабаваў быць узорам новай фармацыі беларускіх чыноўнікаў. Максім Рыжанкоў не быў больш ліберальным ці прабеларускім, як той жа Макей ці былы міністр гандлю Калтовіч, якія насілі вышыванкі. Але ж ён хваліўся тым, як ездзіць на працу на ровары, а таксама да пэўнага моманту актыўна вёў твітар. У ім, дарэчы, дагэтуль можна знайсці рэпосты партала Трыбуна і падзяку журналістам Тутбая за дапамогу аднавіць доступ пасля ўзлому. Цяпер абодва медыа прызнаныя экстрэміскімі, і за спасылкі на іх беларусаў актыўна саджаюць на суткі. Прычым не мае значэння, калі тыя рэпосты былі зробленыя. Акрамя таго, Максім Рыжанкоў курыраваў здымкі фільма «Купала» па біяграфіі славутага паэта. Ён тройчы сустракаўся з рэжысёрам Уладзімірам Янкоўскім, і той адзначаў, што чыноўнік ніколі не перашкаджаў і не зрабіў ніводнай заўвагі. Аднак у выніку кіно так і не выйшла, бо здарыўся 2020 год. Напярэдадні выбараў Рыжанкоў раіў спартсменам не лезці ў палітыку, а тых, хто заклікаў да сумленнага падліку галасоў, чыноўнік абвінавачваў у тым, што яны не разумеюць, пра што кажуць, бо дзяржава і яе кіраўніцтва дала ім усё для самарэалізацыі. Падчас гарачай фазы пратэстаў Максіма Рыжанкова не было відаць. У канцы жніўня ён узяў удзел у праўладным велапрабегу разам з Віктарам Лукашэнкам і спартовым кіраўніцтвам Беларусі. Тады ж чыноўнік трапіў у спіс асоб, якім забаранілі ўезд у краіны Балтыі. Там Рыжанкова палічылі датычным да фальсіфікацыі выбараў і гвалтоўнага задушэння мірных пратэстаў. Крыху пазней персанальныя санкцыі пашырыліся на Еўрасаюз, Великабрытанію, Канаду і Швейцарыю. Сам жа чыноўнік бачыў у абмежаваннях не пакаранне, а жаданне задушыць дзяржаву, якая праводзіць самастойную палітыку. Не видят нас, не хотят видеть православных славян сегодня вот в этих больших нормальных конгломерациях региональных, как Европейский Союз. Или же хотят нас видеть только так, как видели все эти века. Дешевая рабочая сила, сырьевые придатки и так далее. Павел Латушка, які перайшоў у апазіцыю, сцвярджаў, што першы намеснік адміністрацыі Лукашэнкі адказваў за звальненне дыпламатаў, якія не пагадзіліся з вынікамі выбараў і сумленна ўсё палічылі на сваіх участках. І гэта было звязана з жаданнем Рыжанкова насаліць Уладзіміру Макею, з якім у яго быў даўні канфлікт. Маўляў, міністр замежных спраў трымаў у дыпламатычных прадстаўніцтвах нелаяльных кадраў. Але тое была кулуарная барацьба.
Публічна ж ад Рыжанкова даставалася выключна праціўнікам Лукашэнкі, асабліва былому начальніку Паўлу Латушку. Он очень был обижен тем, что его вот так вот вернули, а он бы еще поработал за границей. Опять же, с 21 года 17, а он бы поработал бы еще. Вот. И он говорил: Максим, ну у меня же огромные вообще не амбиции, а потенциал. Потенциал. Не хочет президент использовать. Мне вот надо послом туда, ну или на крайняк отправьте меня, значит, генконсулом в Белосток. Но я ему говорю: ну, Павел, ну ты же дома не был. Ты же посмотри, ты не знаешь, что такое Беларусь. Беларусь — это не министерский портфель и не посольская жизнь и так далее. Ты побудь здесь хотя бы 2-3 года. Я первый, кто внесу тебя на посла в нормальном государстве, если ты так хочешь быть послом. А кроме того, ну, говорю, вот сейчас посмотрят твою работу, а может тебя и здесь дальше двинут. Президент в курсе. Пасля задушэння пратэстаў Максім Рыжанкоў пачаў сваю наменклатурную барацьбу. Паступова ён стаў даводзіць Лукашэнку, што Уладзімір Макей не дае рады сваім задачам у новых умовах. Рыжанкоў называў стыль міністра замежных спраў неэфектыўным і абвінавачваў, што той вельмі адвольна трактуе задачы найвышэйшага кіраўніцтва. Найлепшай заменай яму Максім Рыжанкоў бачыў самога сябе. Аднак Макей быў занадта дарагім чалавекам для Лукашэнкі, і той не рашаўся яго мяняць. Але ў лістападзе 22 года Уладзімір Макей раптоўна пайшоў з жыцця, і пасада міністра замежных спраў аказалася вакантнай. Тым не менш, Рыжанкову яе адразу не даверылі. Новым кіраўніком ведомства стаў тады першы намеснік Макея Сергей Алейнік. Імаверна, Лукашенко бачыў у дыпламаце з вялікім досведам працы ў Еўропе і ЗША магчымасць наладзіць адносіны з Захадам, але ж у выніку Алейнік сваю працу праваліў. У пачатку мінулага года увогуле склалася унікальная сітуацыя. Кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Ігора Сергіенку у апошні момант уключылі ў спіс будучых кішэнных дэпутатаў. Пасля пераходу былога генерала КДБ ў парламент яго абавязкі пачаў выконваць Максім Рыжанкоў, і здавалася, што яго далейшая кар'ера вызначаная. Але ж не, і амаль паўгода Аляксандр Лукашенко не зацвярджаў новага кіраўніка сваёй адміністрацыі. Выглядала, што ён тэсціраваў маладога па сваіх мерках чыноўніка на высокай пасадзе, і ў выніку ён прыняў чарговае нечаканае рашэнне. 27 чэрвеня Максім Рыжанкоў быў прызначаны міністрам замежных спраў замест Сергея Алейніка і адразу атрымаў канкрэтную задачу – узварушыць дыпламатычнае ведомства. МИД нужно проводить чувства. Говорю открытым языком. Встряхнуть МИД нужно, чтобы он начал работать. Роману Александровичу это не удалось сделать. Поэтому давайте вдвоем. Так, чтобы МИД занимался своими вопросами и реализовывал то, что он должен реализовать для страны. У выніку Максім Рыжанкоў ператварыўся ў копію Лукашэнкі. Ён также эмацыйна заяўляў пра гатоўнасць наладзіць адносіны з заходнімі суседкамі, але тут жа пераходзіў на адкрытае хамства. Напрыклад, міністр замежных спраў Беларусі хлусіў пра гаротны стан эканомікі Літвы, а яе кіраўніцтва абвінавачваў у гібриднай агрэсіі. Таксама даставалася ад Рыжанкова і яго польскаму калегу Радаславу Сікорскаму. Сикорский озаботился уж очень нашими выборами. Что ему отвечает МИД? Несу свой нос туда, куда тебе не следует. Причем на хорошем, грамотном польском языке. Чтобы было понятно не только ему, но и польским всем гражданам. Польшча, якая калісьці не дала міністру стаць паслом, была аб'ектам асаблівай крытыкі. Рыжанкоў сцвярджаў, што разумее і ведае гэтую краіну, бо яго маці і бабуля былі чыстымі полькамі. У меня бабушка была Мария Генриховна, и мама была Бронислава Францевна. По той линии, значит, это была как раз-таки, скажем так, польская часть моего генофонда. Поэтому, когда я скажу, что моя бабушка до последних дней ходила в Красный костел и молилась на польском языке, вы поймете, что я тоже, собственно говоря, понимаю вообще, что такое польский народ, польская нация. Говоря про Польшу, хотел бы сказать, что Польша никогда не будет действовать в ущерб своим интересам. То, что они делают сегодня, означает только одно, что их интересам на сегодняшний момент это соответствует. Ва ўмовах міжнароднай ізаляцыі асноўную геаграфію візітаў падсанкцыйнага Рыжанкова ў выніку склалі даволі спецыфічныя краіны, кшталту Паўночнай Карэі, Лаоса, Сірыі ці Эфіопіі. Прычым з дыпламата міністр ператварыўся хутчэй у дылера беларускай тэхнікі. Пакуль ён вазіў у Нігерыю 2000 трактараў, у Мінску адбывалася сапраўдная дыпламатыя. У канцы чэрвеня у Беларусь прылетала
прылятаў спецпасланнік прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі па Украіне Кіт Келах. На сустрэчы з ім акрамя Лукашэнкі прысутнічаў старшыня КДБ Іван Церцель, а таксама пастаянны прадстаўнік Беларусі пры Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і муж Наталі Пяткевіч Валянцін Рыбакоў. У ключавы момант міністр замежных спраў аказаўся проста непатрэбным. Беларуска-амерыканскія адносіны абмяркоўвалі без яго. Сітуацыя паўтарылася, калі Трамп знянацку пазваніў Лукашэнку перад сустрэчай з Пуціным на Алясцы. Перакладаў іх размову, а пасля даваў каментарыі дзяржаўным СМІ усё той жа Валянцін Рыбакоў. Нядаўна ў Палацы Незалежнасці прайшла вялікая нарада па працы Міністэрства замежных спраў. На ёй Максім Рыжанкоў трапіў пад крытыку Лукашэнкі за тое, што яго дыпламаты хочуць ездзіць у камандзіроўкі ў Нью-Йорк і Лондон, але ніхто не хоча быць послом у Афрыцы. Я помню острый вопрос ротации сотрудников. Был целый пул опытных, в кавычках, дипломатов. Они ездили исключительно по маршруту. Любили ездить, по крайней мере, в Нью-Йорк, Лондон, в Женеву. Зато в Нигерию посла, по-моему, до сих пор нет, не нашли. А говорим, что а они что, валяются где-то, Максим? Нет, их трудно найти сегодня, Александр. А в Нью-Йорк, в Лондон легче бы было? Ну, не скажу, нет. Полагаю, в целом вы разобрались с этим вопросом. Хотя то тут, то там продолжает скрываться такое, что за голову хватаешься. Акрамя таго, Александр Лукашенко спрабаваў давесці, што хоць Беларусь амаль цалкам і залежыць ад Расіі, але трэба развіваць шматвектарнасць, а з гэтым ёсць праблемы. Вот исходя из нашего положения, мы выстраиваем нашу политику, называя ее многовекторной. Еще раз подчеркиваю, это не значит, что мы продажные такие, от всех отвернулись, и многовекторность означает, что мы поменяли курс развития и рвемся туда, за океан, или же в Европейский Союз. У нас там есть интерес, как и у всех. Это наши соседи, с ними надо выстраивать отношения, ибо быть в беде. А беды мы не хотим, мы уже наелись. Магчыма, гэта стала адказам на заявы Рыжанкова, зробленыя падчас яго візіту ў Маскву. Там беларускі міністр проста рассыпаўся ў кампліментах перад міністрам замежных спраў Расіі Сергеем Лаўровым. А на выніковай прэс-канферэнцыі Рыжанкоў у хамскай манеры прайшоўся па краінах Балтыі, каб у чарговы раз зрабіць прыемнае свайму расійскаму калегу. Разве у них есть впечатляющие успехи в развитии экономики? Нет. Или у них есть движение по реализации каких-то очень важных, миролюбивых, либо направленных на развитие международных инициатив? Нет. Они переругались со всеми, в общем-то, сильными внешнеполитическими, экономическими центрами силы, начиная от России, Китая, другие страны. Они могут похвастаться ситуацией в своих странах. Но мы, как Беларусь, очень близко находимся. Мы же видим деградацию инфраструктуры, мы видим значительные демографические проблемы, мы видим развал полностью экономики. Им вообще нечего о себе сказать. Дарэчы, падобна, што русафільства – гэта сямейная рыса Рыжанковых. Сястра міністра Дар'я шмат гадоў жыве ва Францыі, але пасля ўварвання ва ўкраіну жанчына стала пераможцай конкурсу «Лідары Расіі». У якасці прыза Дар'я Рыжанкова атрымала расійскае грамадзянства па адмысловым указе Уладзіміра Пуціна. Што ж тычыцца прэзідэнцкіх амбіцый, то закляты сябар Рыжанкова Павел Латушка лічыць, што міністр замежных спраў іх не пазбаўлены. Рыжанкоў, ён вельмі амбіцыйны чалавек. Гэта той чалавек, які марыць пра тое, каб стаць прэзідэнтам Беларусі. Гэтая мара ў яго была, існавала, і я думаю, што она існуе да гэтага моманту. Гэта не азначае, што сёння гэта той чалавек, які можа арганізаваць заговор з цэлью свержэння Лукашенка ад власці. Але тое, што ў яго гэтай думкі ёсць, перакананы. Так, ён будзе рыхтавацца да гэтай сітуацыі. Акрамя таго, на думку Латушкі, Рыжанкоў, нягледзячы на дэманстратыўную лаяльнасць, насамрэч ненавідзіць свайго начальніка. А прычына хаваецца ў трагічнай смерці бацькі амаль 30 гадоў таму, вінаватай у якой міністр нібыта лічыць Лукашэнку.
Праўда, гэта ці не, мы не ведаем, бо тут таксама варта ўлічваць, што ў латушкі з Рыжанковым свая вайна і свае падставы яго публічна крытыкаваць. Альбо такія рэзкія заявы могуць быць свядомай гульнёй і спадзевамі выклікаць недавер Лукашэнкі да свайго міністра. Усю сваю кар'еру Максім Рыжанкоў дэманструе вернасць рэжыму і як можа яму служыць. І нават калі яго праца на чале дыпламатычнага ведомства канчаткова расчаруе Лукашэнку, наўрад ці ён пакіне лаяльнага кадра без працы. У сістэме для яго заўсёды знойдзецца праца, і Рыжанкоў без развагаў на яе пагодзіцца.